Гэта рацыя, размаўляем, дыскутуем ды аналізуем Беларусь ды свет вакол нас. Ну і таксама вітаю нашага госця. Гэта Сергей Навумчык, дэпутат апазіцыі БНФ у Вярхоўным Савеце 12 склікання. Добры дзень. Вітаю. Гаспадар Сергей, вось Беларусь будзем абмяркоўваць між іншым, Беларусь сучасную, а я хацеў бы спаслацца менавіта на ваш пост у Фейсбуку. Вы там пісалі і пра Брэжнева трошкі, і пра Лукашэнку. Ці гэта значыць, што ў 2025 год у нейкія перамены ў Беларусі вы ўвогуле не верыце зараз? Калі гаварыць добрыя перамены, то вы правільна зразумелі, не будзе ніякіх добрых пераменаў. Лукашенко, безумоўна, застанецца на сваёй пасадзе. Ну, пасада ў яго фармальна прэзідэнт, рэальна гэта узурпатар, які узурпуе ўладу ўжо вельмі давно. Я лічу, што, ведаеце, я магу назваць канкрэтна дату, і гэта якраз нават і не 20-й год, і там не 99-й год, калі скончыўся яго 5-гадовы тэрмін, это нават не 96-й год, калі праваліўся імпічмент і ён змяніў канстытуцыю, а гэта 12 красавіка 95-го года, калі на яго загад былі збіты дэпутаты парламента, дэпутаты апазіцыі БНФ у зале парламента. Вот гэта быў самы той момант дзяржаўнага перавароту, за які Лукашенко мусіў быў пайсці пад імпічмент, затым пад суд і гэтак далей. І гэтага зроблена не было. Вот з гэтага моманту ён узурпатар. І на сённяшні дзень, конечно, гэта все ішло паступова, але на сённяшні дзень ён, як яшчэ Быкаў сказаў больш як 20 гадоў назад, ён цалкам парабаціў гэты народ. Вот яго была фраза Васіля Владимировича, ён цалкам парабаціў гэты народ. Гэта было сказано яшчэ ў 2000, калі не памыляюся, першым ці другім годзе. Цяпер гэта умацавалася, цяпер гэта абсалютна дыктатура. Нават дыктатура – это занадта мягкое вызначэнне, это террор, это неспынны террор, замешаны на этноцидзе беларусаў. Конечно, это цалкам выгодна Москве. Лукашенко цалкам марыянетка Москвы, але паколькі мы гаворым пра Беларусь, то ён ажыццяўляе, ягонымі рукамі гэта ажыццяўляецца. Ён ні ў чым не свабодны, абсалютна ні ў чым, за выключэннем аднаго. Вось у рэпрэсіях, у павелічэнні гэтых рэпрэсій, ён у яго абсалютна свабода. Но ён яе і реалізуе. Таму, конечно, няма ніякіх... Ну, вы прыгадалі Брэжнева. Я прыгадаў просто Брэжнева, таму што памятаю, як адзначалі 70-годдзе Брэжнева. Гэта было даволі шырока. Это быў снежань 76-го года. Я быў школьнікам, але я памятаю, як ён тады Леонід Ильич выглядаў. Ну, так сказаць, можна было яго толькі пашкадаваць. Анекдоты пра яго хадзілі, менавіта пра яго гэтую нямогласць фізічную. А медыцына пратрымала яшчэ яго 5 гадоў. У параўнанні з ім Лукашенко выглядае абсалютна. Ну, ясна, ему 70 гадоў, это не 25, але тым не менш. Таму вот што прагнозы там распісваюць, які яго колер твару, якая яго адышка, штосьці там яшчэ. Ну, боже мой, слухайце, ну, з такім стане можна яшчэ 30 гадоў пражыць. Это таму фізіялагічна ён будзе, можа існаваць вельмі доўга, а палітычна няма ніякіх падстаў меркаваць, што ён будзе ажыццяўляць нейкі транзіт, але ва ўсякім разе ён сябе адчувае. Я лічу, што абсалютна упэўнена, вот тут я не пагаджуся з некаторымі іншымі каментатарамі, і роўна як не пагаджуся з тым, што Москва хоча яго прыбраць. А навошта? Вось давайте зараз да Расіі, так? Вы ў ядзерны удар нават верыце, а тут жа ж канцэпцыя такая ёсць, што гэта можа адбыцца з тэрыторыі Беларусі, каб Расія тая засталася такой вот чыстенькай, а Беларусь у Лукашенко будзе агрэсарам. Вось каляска на гэту тэму, што вы мяркуеце? Могуць быць самыя розныя варыянты. Это неудзячная справа нейкія такія канкрэтныя прагнозы рабіць, ці, скажем, ну, прагнозы можна рабіць, але нейкую адну версію ці варыянт педаліраваць асабліва. Тое, што вы сказалі, Владзь, так, это абсалютна можа быць. І гэта можа быць нават найбольш такая, все ж таки, я возьму на сябе смеласць сказаць, можа быць найбольш рэальная версія, калі з тэрыторыі Беларусі будзе нанесены удар тактычнай ядзернай зброі у бок Кіева, ці ў бок Варшавы, ці ў бок Вільні, вось кудысьці туды, я маю на увазе на захад, і гэта можна разглядаць як такую, ну, працоўную версію, таму што
тут шмат розных за гэта, так сказать, фактараў, якія за гэта. Палітычны, ну, зразумела, всем будзе зразумела, што это, конечно, аддаў каманду Путін, што Лукашенко тут ввогуле ні пры чым, што як бы ён там не харакорыўся. Я думаю, што яго прыблізна тая сітуацыя, як вот сітуацыя была Шушкевіча, ну, все, хто быў у кабінеце Шушкевіча тады, вось у гэтым будынку на Карла Маркса, калі ён быў старшыня Верховного Совета, бачылі, што яго стаяў пад такой пластмасавай такой ружовай колбай, здаецца, нават чырвонага колеру телефон, там былі розныя телефоны, але вот ставіў гэта быў телефон непасрэднай сувязі з Ельцыным, ну, прычым не просто сувязі з Ельцыным, там пагаварыць, як на дворе, як ты себе адчуваеш, ці вот, калі мы там сустрэнемся, калі рабіць саміт СНД, не, для гэтага у яго былі іншыя телефоны, там, ВЧ сувязь, все это з савецкіх часоў, а вось гэта менавіта вот гэты телефон, для узгаднення, ну, нанесення ядерного удара, бо у Беларусі былі ядерныя боеголовки, причем стратегічныя боеголовки, тактычныя вывели яшчэ в 89-м, дай бог памяти, годзе, здаецца так, в 89-м, а вот стратегічныя, гэта некалькі десяткаў, якія, ну, всю Европу могли просто знішчыць, яны заставаліся. При гэтым Шушкевич пастаянна падкрэсліваў, і тут абсалютна, ну, нічога не хаваў, і меў рацыю, што ён, што это будзе всяго толькі звонок ветлівасці. Ельцин скажет, что там Станислав Станиславович принял решение, мы наносим там удар. Все. То же самое был бы звонок там Кравчуку в Киев и Назарбаеву в Алмату. Тогда Алмата была столицей, да, Казахстана. Был весь контроль над ядерной сброей, и кнопка был в Москве, и кнопка была в Москве. То же самое зараз с Путиным и с Лукашенком. Але, когда ракеты полетят с территории Беларуси, ну, зразумела, что отказ будет по территории Беларуси. Магчыма, ён будзе па тэрыторыі России, так сказать, яны, может быть, там потопяць там паўночны ці Чарнаморскі флот, хотя гэта з Чарнаморскім флотам мусіў бы зрабіць Обама в 2014 годзе, калі Путин аннексаваў Крым, то по Будапештскім меморандуме он мусіў выступіць на оборону. Ну, ладно, не весь флот, ну, хоць потопіць некалькі караблёў. А гэта было, ну, моцны знак. Я перакананы, што Путін бы не пачаў там ядерную вайну, але это мозги б яму прамыла ў всякім разе. Ну так, але гэта зараз, зрабілі вось як вы думаеце, Путін у такім стане ўжо загнанага волка, што можа пайсці на такое рашэнне, ці ўсё ж таки не хопіць яму духу? Я думаю, што ён, калі і не цалкам загнаны, то блізка да гэтага. Тут выратоўвае хіба тое, што, ну, ці адцягвае гэты момант, што у Пуціна безмежная колькасць мяса, то бок рускіх мужикоў, якіх ён можа мабілізаваць, 1, 2, 3, 10 мільёнаў. Прычым, як практыка, як жыццё показала, 2 гадоў, калі нават все яны вярнуцца ў трунах, там, ці там пластиковых мяхах, не паўстане расійскі народ. Калі ён цяпер за 2,5 гады не паўстане і тады. Таму ён яшчэ можа, конечно, воеваць, можа вот пасылаць гэта на ўбой. Ну, але калі сітуацыя стане для яго абсалютна ўжо невыноснай, то, конечно, ён пойдзе, вот таму я прагназую, што будзе ядерная вайна, што ён все ж таки вот пойдзе на гэты ядерны удар. І, відаць, вот гэтая версія, якую вы, власць, агучылі, нанесение с территории Беларуси, она может быть абсолютно реальной. И он просто, як Гитлер, боже мой, что мы тут шукаем некие, так сказать, что-то выдумляем, ровер. У истории был приклад, коли Гитлер уплёў, увязал довольно шмат гэтых и, ну, европейских лидеров, там, ну, Муссолини, іншых у свае вот гэтыя планы. Камусьці ўдалося, так сказать, застацца ў баку, як, скажем, Франка, ну, часткова ў усякім разе. Ну, не так, як Гітлер хацеў, не ў тым аб'ёме. А камусьці не ўдалося. Таму гістарычны вопыт ёсць. Яны, што Лукашенко, што Путін, так сказать, гэтак жа маніякальна і прагнуць улады, а
Путін яшчэ і такога, ну, калі не всесветнага Спадар Сергей, але ж государства, да хотя іншае б ёсць еўрапейскага. меркаванне, што можа вайна ўжо дзень-два і скончыцца. Таксама вось у еўрапейскай прасторы, між іншым, гэта гучыць. Я так разумею, такога сцэнарыя не ўваходзіць зараз у жыццё, што гэта ўвогуле можа зараз скончыцца зусім хутка, неўзабаве. Вы маеце на увазе расійскую Вайна ва Ўкраіне, так. які называюць расійскую... Ну не, конечно, не. Конечно, не. Нема просто ніякіх, ну, мне здаецца, ну, калі толькі тыя, хто так кажуць, маюць нейкую там суперінсайдерскую інфармацыю, але мне цяжка уявіць. Ну, вот калі так смадэляваць, вот, на чым бы мог пагадзіцца, напрыклад, Зеленскі, ну, ці украінцы, украінскае кіраўніцтва, ну, толькі на тым, што Пуцін адводзіць свае войскі з вось гэтых акупаваных тэрыторый. Ну, для Пуціна гэта не па-пацанскі. Это не па-пацанскі. Тут ён проста губляе, так сказаць, свой аўтарытэт у тых колах, дзе ён яго мае, гэтых шавіністычных, да, ввогуле, у рускага народа. 70% больш, 78 ці 6, я магу памыліцца, у другой лічбе 6,8, але першая дакладная 77, да? За тое, каб вайна да пабеднага. Яны падтрымліваюць ўздзеянне гэтай арміі. Няма дазволу вось біць менавіта ў глуб Расіі еўрапейскай зброі. Абсалютна не дапамагае гэта Еўропа. Вось нейкі кароткі ваш каментарый ёсць на гэты конт? Абсолютно давно зразумела, што ў 22 годзе Захад, ну, канкрэтна Байден. Чаму Байден? Таму што ён прэзідэнт краіны, якая падпісала Будапешскі мемарандум 1994 года, паводле якога Амерыка і Великабрытанія і Францыя, між іншым, і Расія, так як такі казус гістарычны, гарантавалі незалежнасць, ну, непарушнасць межаў у краіне, у тым ліку. Хаця, ў прынцыпе, парушыў яго першы раз Абама, парушыў яго Пуцін, але не зарэагаваў, як трэба Абама. Ну, але мы гаворым пра вось гэтае паўнамаштабнае ўварванне, пра гэтую агрэсію. Дык тады трэба было просто зачыняць неба, як мінімум, што яны павінны былі зрабіць, даць... Я ўжо не кажу, што яны маглі там свае войскі весці, там, тапіць той же самы флот, ну, гэта ўжо ладно, это ўжо не хапіла смеласці, але вот мінімальна даць украінцам всю зброю, якая ў іх была, яны былі абавязаны, конечно, закрыць неба, это адназначна, і, канешне, ну, біць у глыб тэрыторыі, гэта ввогуле не ўкладаецца ў мазгах. Это не ўкладаецца ў мазгах любога, ну, маё дзяцінства прыпала на час, калі там мы гралі там во дварах там вайну, там, ну, потым там чыталі гэтыя кніжкі пра вайну, ну, на вялікі жаль, вось маё пакаленне, оно было выхавана ў такім, я не скажу, што мілітарысцкім духу, але вось, ну, мы разумелі, што такое вайна, якія там дзеянні, ну, это павінна быць сферай цікавасці толькі прафесійных ваенных, а не звычайных там мальцаў, да, па-віцебску кажучы. Але вот тым не менш, дык, ну, немагчыма, ну, як сабе можна уявіць, ну, уявіце сабе некі, ну, калі перавесці не зусім добрае параўнанне, конечно, нечым, я прашу прабачэння, оно можа быць цынічна прагучыць, бо вайна, дзе гінуць людзі, гэта не спорт, але калі сабе уявіць, што, вось, скажем, поставили на рынок двух боксеров, и одному из них завязали руку со спины и сказали: бей одной рукой, а тут нават две руки связали. Вот у тебя же руки есть, у тебя же там есть перчатки, ты повернись спиной и вот так вот бей, да? Вот это вот приблизно то же самое. Ну, это абсурд. Это тут, безумовно, вина Заходу, и Захад мог зрабіць, вот в 2022 году Захад мог скончыць гэтую войну. Цяпер не, цяпер яна так хутка не скончыцца. Ну так, але хацелася б нейкага пазітыўнага ад вас таксама сцэнара, але мне спадабалася ваша думка, што Расія разваліцца. А вось у якой перспектыве, колькі нам чакаць? Это вот мне падабаецца гэтая прымоўка, што яна гучыць так: калі хочаш насмяшыць Господа Бога, раскажы яму свае планы на наступны тыдзень, я яе мяняю, раскажы свае планы на наступны дзень, нават так. Цяжка сказаць, ну, я так думаю, што вот гадоў праз 15, это дакладна, можа быць, нават праз 7-8, гэтай краіны у тым выглядзе, як мы сёння ведаем, ужо не будзе. Рацыя.
Я хацеў бы яшчэ вельмі важны аспект закрануць. Відэо з Зянонам Станіславовичам Пазняком, вось, напрыклад, на нашым канале карыстаюцца такой вялікай папулярнасці. Як вы патлумачыце, у чым феномен гэтага беларускага палітыка? Ну, паколькі ведаеце, дзяржаўная прэса яго бесціць. Некаторыя незалежныя сродкі масавай інфармацыі таксама увесь час яго падкавырваюць, а ўсё роўна людзі глядзяць, хочуць як бы слухаць Зянона Пазняка. Ну вось у чым, як вы лічыце феномен гэтай асобы? Ну, ведаеце, я толькі улас паправлю, вы маеце рацыю наконт дзяржаўнай прэсы, гэта ідзе з моманту, калі ён адкрыў курапаты з 88-го года. Я гэта памятаю, это з таго часу ідзе няспынна, таму яго, конечно, ўжо такі, ну, імунітэт. Я не ведаю, як бы я сябе паводзіў, калі б апынуўся так у цэнтры. Хаця таксама, значыць, неяк і іншых дэпутатаў апазіцыі, гэтак далей, ну, все это ідзе, але вот сказаць, падкалываюць, ну, тое, што дазваляюць сабе некаторыя незалежныя выданні, калі проста перадзёргваюць ягоныя, скажаюць сэнс, тут, можа быць, некае, ну, больш моцнае павінна было быць вызначэнне. Ну, але, калі вярнуцца да гэтага пытання, ў чым феномен, я думаю, што тут некалькі такіх вельмі важных якасцяў, у яго ёсць першая якасць, яна, як бы здаецца, ну, шмат каму уласцівая, дзякуй Богу, шмат каму, значна, ну, больш, чым там магло быць, гэта, ну, адданасць Беларусі, вера у будучыню светлую Беларусі, вера ў беларускі народ, як бы тое ні было. Вось гэта вот асноўнае, што ў ім ёсць. Галоўнае, гэта адданасць Беларусі і разуменне лёса нашага народа, які пакутаваў увесь час ад захоплікаў то з аднаго боку, то з другого боку, то там, а апошнія стагоддзі, які пакутае ад аднаго боку фактычна. Ну, за выняткам, скажем, другой сусветнай вайны, якая таксама была справакавана, канешне, Масквой, я лічу. Ну, гэта я маю на ўвазе Расія. Пазняк абсалютна не Пазняк успрымае Расію як абсалютнае зло. Вось, паверце, ну, все ж таки я яго ведаю добра, і, скажем, бессэнсоўна даказваць Пазняку вартасць нейкіх, скажем, якасцяў мастацкіх, ну, напрыклад, Льва Толстога, ці там Івана Буніна, ці, ну, магу хаця, безумоўна, вартасці там, ці Дастаевска, вартасці мастацкія ёсць, чытаў бы іх там весь свет, ну, Буніна менш, але вот гэтых двух, Толстого, Дастаевска, да, ён гэта не ўспрымае не таму, што ён не адчувае там мастацтва, ён якраз тонка гэта адчувае, ну, зрэшты, ён кандыдат мастацтвазнаўства, ці як доктар, як зараз прынята казаць, так, на Захадзе, але для яго Расія уяўляе абсалютнае зло. Гэта тэрыторыя, ці гэта нейкая субстанцыя, якая зрабіла гіганцкую шкоду ягонаму народу. І ён яе ўспрымае менавіта так, і, можа быць, ён адзіны з усіх, ну, больш-менш, калі взяць там, я не ведаю, 100, 200, 300, там, больш-менш прыкметных там палітыкаў, ці грамадскіх дзеячоў, ці там пісьменнікаў, мастакоў, я не знаю, артыстаў, якія вот гэта так успрымаюць. Вельмі так аголена, як аголены нерв у яго вот на гэтае, на І гэта вельмі важнае слово. Спадар Сергей, я вам просто дам вось наступнае пытанне. Зянон Пазняк кажа, што ні украінскі, ні расійскі салдат не маюць права ступаць на беларускую зямлю, паколькі з Украіны гучаць такія меркаванні, што можа там, як па прыкладзе Курскай вобласці, там захапіць нейкі кусок у Беларусі і так далей. Вось гэты падыход Зянона Пазняка, так, толькі што беларусы могуць уратаваць Беларусь. Вось, калі ласка, які у вас каментары на гэты конт? Вось гэта такая правільная думка, якая нас прывядзе да чагосьці, ну, да тых дэмакратычных пераменаў, пра якія мы усе думаем. Безумоўна, таму што, ну, калі гаварыць пра вось тую заяву украінскага дэпутата, ну, уявім сабе, што пайшла нейкая там дывізія, ну, дывізія па-старому, корпус нейкі, но гэта адразу Беларусь пераключаецца ў стан вайны і ў міжнародным сэнсе. Невядома, чым гэта скончыцца у ваенным сэнсе, хто пераможа.
Але вядома, чым это скончыцца ў гісторыі. Это будуць тысячы і десяткі тысяч забітых беларускіх хлопцаў. Ну, будуць ім просто этим беларускім хлопцам камандзіры будуць аддаваць загады, пускаць іх на, ну, зразумела, это армія, яны павінны будуць выконваць загады. І гэта будзе тое, што ўжо будзе непазбежна паміж украінцамі і Расіяй і рускімі. Там нейкага мір у палітычным сэнсе калі-небудзь відаць будзе, але вось нейкіх такіх добрых адносінаў там не будзе значна даўжэй, чым, скажем, добрых адносінаў не было паміж там, ну, савецкімі і немцамі. Хаця там праз 20, скажем, 2 пакалення гэта не размалізавалася, але вот гэта ўсё на стагоддзе. Таму вось тут, безумоўна, Пазняк мае рацыю, і я ўжо не кажу пра тое, што, ну, давайте думаць над другім крокам, што тут жа будзе уцягнуты, безумоўна, што тут жа будзе уцягнуты Пуцін, тут же будзе павялічана колькасць, так сказаць, ну, знойдзе Пуцін там туды паслаць. І вот тут якраз таки можа быць прыменена ядерная зброя з тэрыторыі Беларусі, па тэрыторыі Беларусі, па нейкім там корпусе, які, скажем, там знаходзіцца ва ўмоўным там Рагачовіце пад Мазыром, будзе рускім корпусе, будзе прыменена ядерная зброя. Это ні в якім разе, хаця, безумоўна, ну, мы б хацелі падтрымкі палітычнай ад Украіны на міжнародным узроўні, і мы разумеем, што лёс Беларусі залежыць ад таго, ці выстаіць Украіна. Мы жадаем, каб яна выстаіла, мы дапамагаемся як можам украінцам. Калі бы, скажем, існавала беларускае войска, вызвольная нейкая армія, вызвольнае войска, толькі не ў колькасці 300 чалавек, якіх просто знішчыць, а у дастойнай колькасці, сфармаваныя недзе, так сказаць, ну, ясна, што толькі за межамі Беларусі, гэта ўжо іншы расклад, это тут уже можна разглядаць іншыя варыянты, але для гэтага трэба зброя, для гэтага трэба воля захаду, заходніх лідараў, якія маюць гэтую зброю. Тут ніякіх перспектыў вот на гэтым этапе я пакуль што не бачу. Падкрэсліваю, пакуль што вот на гэтым этапе. Рацыя. Мы карыстаемся фактамі, так? Вы, дарэчы, прыгадалі выдатны факт, вось збіццё дэпутатаў Верхоўнага Савета, і кажаце, што менавіта для вас у гэтым моманце, для вас ці ўвогуле для гісторыі у гэтым моманце Александр Лукашенко стаў нелегітымным кіраўніком Беларусі, бо, ну, нават яшчэ была палітыка наступныя гады, так? І многія прабачалі нешта Александру Лукашенко ў пэўныя моманты. Удакладніце краска і раскажыце, давайте нашим слухачам узгадаем гэтыя факты. Ну, мне гэта не здаецца, вы гэтым перакананы просто, бо, ну, сам быў, так сказаць, удзельнікам гэтых падзеяў. Тады Лукашенко выступіў з ініцыятывай правядзення рэферэндума змяніць пагоню бел-чырвона-белы сцяг на, фактычна, на савецкія сімвалы, недзе іх там полуп'яны Сініцын з полуп'яным Цецінковым пасля прыёма у мітрапаліта Філарэта там намалявалі, накрэмзалі, вот, і гэта было два пытанні. Было пытанне прывесці статус рускай мовы разам з, так сказаць, ну, фактычна, там, я скажу так, як оно было, ліквідаваць статус беларускай мовы як адзінай дзяржаўнай. Там была іншая фармулёўка пра роўнасць мовы, але па сутнасці гэта выглядала так. І ў той сітуацыі, в якой пасля вось гэтых дзесяцігоддзяў русіфікацыі, хаця вот апошнія 5 гадоў, скажем, там з 90-го года, калі быў прыняты закон аб мовах, нават яшчэ раней, беларусізацыя так-сяк, але ўсё ж такі ішла. Ну, гэта просто б знішчала, заганяла мову, беларускую мову у гета. І гэта адно, а другое, што это просто это быў бы магутны, так і атрымалася, магутны удар па нацыянальнай ідэнтычнасці. Таму што вось нацыянальная самасвядомасць это тое, на чым базуецца дзяржава. На чым існуе нацыя, на чым базуецца дзяржава. Калі гэтага няма, дзяржава разваліваецца. На вялікі жаль, многія, мы разумелі, што большасць насельніцтва гэтага не разумее, ну так яно выхоўвалася, не было ні палітычнай культуры, ні нацыянальнай, што яно найхутчэй прагаласуе, вось так, як сказаў Лукашенко, так яно і атрымалася. І было яшчэ там два пытанні. Одно пытанне пра эканамічную інтэграцыю з Расіяй,
і было пытанне пра права прэзідэнта распускаць парламент. Вось два гэтых пытання, яны все былі для Лукашэнкі галоўныя. Гэта, бо ясна, эканамічная інтэграцыя трансфармавалася ў вот гэтую саюзную дзяржаву, якую Быкаў назваў злачынствам стагоддзя, потым у 99 годзе. Права распускаць парламент было ажыццёўлена ў 96 годзе, калі ён пазбягаў рэферэндуму. Ну, але вот гэтыя два пытанні, мова і сцяг, яны і герб, так, яны просто, я лічу, пераламілі хребет нацыі. Пераламілі хребет нацыі, это былі якасныя перамены. Вось 19 дэпутатаў БНФ на чале з Пазняком абвясцілі галадоўку. Мы селі каля трыбун, каля прэзідыума насупраць вось гэтых нашых калег парламенцкай большасці, там былых ці дзейных камуністаў. І ведаеце, што адбылося? Яны бачылі, што мы сапраўды былі гатовы ісці на смерць. Я, напрыклад, я так сабе уяўляў, што 2 тыдні мы пратрымаемся, а далей што? Вот у мяне было пытанне, ці павязуць нас там у бальніцы, там в непрытомнасці калоць, там трубкі вставляць у горла, прымусова харчаваць, ці тут гэта будуць рабіць. Ну, во всяком разе, 50 на 50. У меня было 50% упевненості, що все, праз месяц мене і інших натурально не буде, але відступати ми не збиралися. І от відбувся такий момент. Яны, відаць, вот гэтай большиня парламента, депутати, вони побачили, щось в наших вачах, і 3 питання Лукашенки провалилися. Яны за їх не проголосували. Ні, там проголосувало щось сотні чоловік, але там було... Треба набрати щось 174, словом, я не провалилися. Пройшло тільки питання про економічну, підкреслюю, економічну тільки інтеграцію з Росією. Питання про мову, питання про стяги герб, питання про розпуск парламента провалилися. І от тоді уночі Лукашенко ввел войски, була введена група офіцерів КДБ «Альфа», ну і ось там було каля 600, паводле Генпрокуратуры, там розныя называліся лічбы, до 600 чалавек вайскоўцаў. Нас збівала непасрэдна Альфа, а потым збіваў спецназ, збіваў жорстка. Потым у той же ночы нас вывезли адразу, так сказать, пакідалі ў гэтыя міліцэйскія жоўтыя варанкі, вывезли там кого куды в центре Менску, повыкидали. Мы зафиксовали этой побои в личкомиссии. Врачи просто дрожащими руками записывали, потому что они разумели, что может с ними быть, или иногда зрабили. На наступный день, конечно, мусил быть гриб старшиня Верховного Суда, мусил распочать процедуру импичмента. Ён гэтага не зрабіў. Правда, генпрокурор Шаладонов узбудзіў крымінальную справу. І справу вёў следчы па асабліва важных справах Броліш. Ён даказаў, што было збіццё, але потым Шаладонова адправіў Лукашенко в адстаўку, а пазней Шаладонов нейкім вот таким трагічным чынам згарэў у сябе на дачы. Загінуў. Ну, словом, вот такая справа. Але самае, ведаеце, так, вот, што я прыгадываю, і што вот да гэтага часу я разумею, што вот тады я шмат што зразумеў, што на наступны дзень раніцай вот мне тады позвонил Василий Владимирович Быков, я падрабязна ему рассказал, что было, и он тады вот написал гэты артыкул, калі які выйшаў в «Свободе» под заголовком «Краіны кіруе хунта». Позвонил Владзе Орлов, а падтрымаць нас каля будынку Верховного Суда собралося з амаль 2-мільённага Менску 250, может быть, от силы человек. Все. Вось 2-мільённага Мінску. Астатнія лічылі, што так, это не наша справа. Ну вот іх внукаў, дзяцей потым збівалі тысячамі і зараз на акрэсце. Гэта вось цана гэтага маўчання. Але калі мы вяртаемся да вот такіх фармулёвак прававых, палітычных прававых, да, тады гэта адбыўся дзяржаўны пераварот з гэтага... Ну, слухайце, збіццё дэпутатаў парламента з прымяненнем зброі. Ну што так не тады што? Дзяржаўны пераварот, калі гэта не дзяржаўны пераварот. Спадар Сергей, але вось з гэтага моманту Беларусь, якая дэмакратычна ішла, пачала ў аўтарытарызм пераўтварацца, ці ўсё ж такі, не ведаю, гэтых 250 чалавек, якія прыйшлі замест 2 мільёнаў жыхароў Менску, і вось пайшлі мы такой дарогай, якой дайшлі да 2020 года, і, як вы кажаце, унуку тых людзей збіваюць зараз самонаўцы.
Вось як пачалася гэта дарога з дэмакратыі да аўтарытарызму? Можа, нейкую кропку вы нам нават раскажаце са сваёй перспектывы? Ну, Улас, калі так ужо казаць, што пачалося это нават раней, пачалося фактычна это адразу з прыходам Лукашэнкі. Ну і да гэтага я разумею, што пачатак 90-х гадоў, як гады адраджэння, успрымаюцца, можа быць, некім ідэалізуюцца, можа, я часам іх ідэалізую ў нейкіх сваіх там публікацыях ці ў кнігах, але ідэалізую толькі ў тым сэнсе, што вось тыя людзі, якія гатовыя былі змагаліся за Беларусь, яны мелі значна больш магчымасцяў, чым, скажем, яны мелі пазней і чым яны мелі да гэтага там у савецкія часы. Але все роўна, все это змаганне, кожны метр, скажем, квадратны метр там дэмакратыі ці беларусізацыі трэба было адстойваць. Это не просто вот звалілася з неба. Вот Алексеевич часам, Светлана Алексеевич кажа, што нам незалежнасць звалілася з неба. Ну, нічога падобнага. Нічога падобнага, за гэта трэба было змагацца і адстойваць кожны дзень. Але вось якраз такой шчыльны такі наступ адбыўся якраз з прыходам Лукашэнка. Адбылося просто літаральна, вот, разумееце, літаральна ў лічаныя дні. Это вот просто было бачна, як все это звярнулася, як не пускалі дэпутатаў в эфір, як все это імгненна, вот, нават не ў тыдні, а ў дні укожылася. Ну, а далей просто, мы з вами говорили 5 гадзінаў, все это можно прочитать, кто цікавіцца в интернете. Далей, конечно, это шло поэтапно, вот праз 2 гады в 90... Не праз 2 гады, праз год Лукашенко, тады, калі выступіў разам з Ельциным за аб'яднанне Беларусі з Расіяй, за інтэграцыю, паглыбленне інтэграцыі, Беларускі народны фронт вывеў 30 тысяч чалавек на плошчу, на вот тую падзею, якая потым стала вядома як Менская вясна. І былі десяткі людзей збітыя просто, збітыя ў кроў, і збівалі і жанчын, і дзяцей, і старых. Спецназ ужо, так сказаць, ну, ясно, што калі дэпутатаў можна збіць, нічога не адбылося, то што ўжо тут. Вось, праз паўгады, калі новы Верховны Савет, пабачыўшы, што цягам там 9 месяцаў яму не ўдавалася знайсці паразумення, хаця я лічу, што вот гэтыя 9 месяцаў былі згублены, бо ясна, мы казалі бы на што ніякага паразумення вы з ім не знойдзеце. Ну, яны ў гэтым пераканаліся, выступілі з ініцыятывай рэферэндуму, сабралі патрэбную колькасць подпісаў, але потым прылецеў з Масквы. Ну, Ельцин, відаць, быў ці, так сказаць, чарговы прыступ алкагалізма быў, ці там нешта іншае, ён не прылецеў, але вот все астатнія, Чарнамырдзін, Строев, там, хто яшчэ, Селезнёў, вот вся эта тройка, прэм'ер, спікер верхняй палаты, спікер ніжняй палаты, яны прылецелі, угаварылі Шарэцкага, старшыню Конституцыйнага суда, падпісаць мірнае пагадненне з Лукашэнкам. Ну і Лукашенко правёў тады вот так званы рэферэндум, зламаў Конституцыю, ўжо памяняў цалкам Конституцыю, вёў сабе неверагодныя паўнамоцтвы. Далей уже былі этапы, 99 год, падпісанне дамоў аб стварэнні беларуска-расійскай саюзнай дзяржавы, што Быкаў назваў злачынствам стагоддзя. Вот. І 2004 год, вось недавно быў адзначаны сумны юбілей 20 гадоў, як правёў Лукашенко рэферэндум, які ўжо зняў часовае абмежаванне на 2 тэрміны, бо калі да гэтага яшчэ людзі спадзяваюцца, ну ладно, вось пройдзе там 2-3 гады, наступіць 2004 год, і гэты кашмар спыніцца, значит, будзе хоць хто іншы прыйдзе, але ўжо не гэтая мерзота будзе займаць гэтую пасаду. Ну, тут все. Тут уже, конечно, фактычна стала пажыццёвае прэзідэнцтва, і вот гэта ён і, так сказать, ажыццяўляе. Ну і на сёння мы прыйшлі... 17 кастрычніка 2004 года так адбыўся гэты рэферэндум. Тут я караценька хацеў бы ваше меркаванне даведацца. Ну, мы ведаем, што Лукашенко ён савецкі чалавек, да? Але ці толькі ў гэтым такое імкненне да ўлады, так? Бо ведома справа, гісторыя савецкая ўся паказвае, што вось і той самы Брэжнеў, якога мы ўзгадвалі, і Сталін, усе яны паміралі на сваіх пасадах. І мне здаецца, у Лукашэнкі дакладна такая ж, так, логіка. Ці толькі ў гэтым праблема, ці яшчэ вось больш шырэй можна паглядзець на гэта пытанне? З аднаго боку шырэй, з другого боку вузей. Калі вузей,
што ну, Лукашенко гэта псіхічна хворы чалавек. У яго комплексы, якія ідуць з самага дзяцінства, у яго было цяжкае дзяцінства, ён рос без бацькі. Ён, конечно, зайздросціў усяму свету і ненавідзеў увесь свет. І вось гэтая, так сказаць, влада яму дае магчымасць свае гэтыя комплексы ненавісці да ўсяго свету рэалізоўваць абсалютна безмежна. І вот калі б не вісеў над ім прыклад Мілошевіча, калі НАТО пачало бомбіць Югославію за вось гэты геноцид мусульманаў, то я перакананы, што ён прыступіў бы да масавых расстрэлаў. Яго б нішто не стрымала. Але ўжо масавыя расстрэлы тут ужо тут ён думае, ва всякім разе ён баіцца, што тут ужо НАТО вымушана будзе ўмяшацца. Сумняюся пры цяперашніх заходніх лідарах, што яны на гэта здольны, ну але верагоднасць такая ёсць, а жыць ён хоча. Значыць, таму як кажуць, да, пасловіца дурак, а мыла не есть. Таму так все ж таки жыць ён хоча, і гэтага не робіць. Гэта чыста такі псіхалагічны момант звязаны вот толькі з ім, а ёсць, правільна кажаце, ёсць значна больш шырэйшае. Значна больш шырэйшае гэта нізкі ўзровень нацыянальнай свядомасці беларускага народа. На вялікі жаль, ён і цяпер такім застаецца. Але калі застанецца хаця б некалькі сотняў беларусаў, ну, я думаю, што застанецца большасць беларусаў, нават калі будзе вайна, ці калі не будзе вайны, але вот будзе доўгі час вот гэтага тэрора, там не 5 гадоў, яшчэ 10-15 гадоў, але калі застануцца беларусы, калі яны застануцца, хоць ну, не столькі, колькі зараз, я маю на увазе беларусы па духу, па нацыянальным самаадчуванні, то все адродзіцца. Жыве Беларусь. Вечна жыве Беларусь. Дзякуй вялікі вам за гэту размову. Я нагадаю, што сёння з намі быў дэпутат апазіцыі БНФ у Верховным Савеце 12-го склікання Сергей Навумчык.